Павел Шарамет называў Александра Лукашенку сваім асабістым ворагам і расследаваў знікненне яго апанентаў. Той, у сваю чаргу, пазбавіў журналіста беларускага грамадзянства і выношваў планы яго забойства. У нашым відэа мы раскажам пра трагедыю аднаго з самых вядомых беларускіх журналістаў, як ён стаў прычынай канфлікту паміж кіраўнікамі Беларусі і Расіі, чаму быў вымушаны з'ехаць і як страшна скончылася яго жыццё. Кастрычнік 1997 года. Прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко збіраецца з чарговым візітам у расійскія рэгіёны, на гэты раз у Ліпецк і Яраслаўль. У душы ён ужо бачыць сябе гаспадаром Расіі. Старога і хворага прэзідэнта Ельцына Лукашенко усур'ёз не ўспрымае і лічыць, што толькі дзякуючы яму той змог пераабрацца на другі тэрмін. Аднак раптам самаўпэўнены кіраўнік атрымлівае адлуп. Яго самалёту не далі паветраны калідор у Расію. Лукашенко сядзіць 3 гадзіны ў аэрапорце і піша тэлеграмы ў Маскву, але ў выніку вымушана вяртаецца ў сваю рэзідэнцыю. Наступным ранкам Барыс Ельцын выстаўляе катэгарычную умову Александру Лукашенку. Он сначала Шарамета отпустил. Павел Шарамет, якога ў тэлесюжэтах называюць самым вядомым беларусам у свеце, гэта 26-гадовы кіраўнік бюро тэлеканала АРТ ў Мінску, які вось ужо 3-й месяц сядзіць у гродзенскай турме. У ліпені таго ж года ён зняў сюжэт пра кантрабанду на беларуска-літоўскай мяжы і дэманстратыўна паказаў, што яна па сутнасці нікім не ахоўваецца. Разам з аператарам Дмітрыем Завадскім Шарамета затрымалі за незаконнае перасячэнне мяжы і кінулі за краты. Неўзабаве дадалі і больш жорсткае абвінавачванне у незаконнай журналісцкай дзейнасці і нават шпіянажы. Тым часам Лукашенко, пастаўлены Ельцыным у жорсткія рамкі, спрабуе перакінуць віну на нейкіх ворагаў саюзнай дзяржавы. Все шло к тому, чтобы сорвать этот визит. И делают это те, кто поперек ложился заключению договора о союзе Беларуси и России. Они загнали Ельцина в угол, и ему ничего не оставалось делать, как ввязаться в это. А пасля кажа, што журналіст нібыта сам не хоча на волю. Ему предлагают: ознакомься с результатами следствия. А он-то: я брать их не буду. Почему? Он из тюрьмы выходить не хочет. Потому что как только он переступит порог, его торжественно встретят, обнимут, как было с Завадским, и через 2 дня о нем забудут. Он нужен нам здесь. Им. В Беларусі нужен. Тым не менш, ужо праз тыдзень Шарамета адпусцілі. Меру стрымання яму змянілі на падпіску аб нявыездзе. Гісторыя з літоўскай граніцай скончыцца для журналіста умоўным прысудам і пазбаўленнем акрэдытацыі. Я был абсолютно поражен тем, как меня освободили. Мне не говорили, куда меня везут. Меня везли в наручниках. 2 конвойных сидели по бокам. Сзади шла машина сопровождения. Это все было ночью. Зеленая улица до Минска. Я у них спрашиваю, куда же меня, собственно, везут? Молчат. Увидишь, узнаешь. Только когда мы въехали в Минск, и следователь несколько минут с кем-то переговорил по телефону, только тогда я так понял, судьба моя решена. Павел Шарамет прыйшоў у журналістыку выпадкова. Увогуле, ён мог зрабіць паспяховую кар'еру ў іншай сферы. Пасля школы хлопец правучыўся 3 гады на гістфаку БДУ, але сышоў адтуль і паступіў на прэстыжную спецыяльнасць банкаўская справа ў Наргасе. Гэта быў першы набор факультэта міжнародных эканамічных адносінаў у незалежнай Беларусі. Сярод аднагрупнікаў былі будучыя паслы, міністры і мільянеры. Але пасля кароткатэрміновай стажыроўкі ў банку ён пайшоў працаваць на беларускае тэлебачанне кансультантам у праграму пра эканоміку. Сам Шарамет тлумачыў гэта проста. Цытата: «Я думаю, што калі б мяне не застрэлілі ў крымінальных разборках 90-х, то я сам бы застрэліўся ад гэтай руціны і суму. Я ніводнага дня не пашкадаваў, што не стаў банкірам, хаця калі я сышоў з банка, мне ўсе казалі, што я вар'ят». У 94-м Павел стаў аўтарам штотыднёвай аналітычнай праграмы пад назвай «Праспект», а ўжо праз год атрымаў прэмію беларускага пэн-цэнтра як найлепшы тэлежурналіст краіны. Аднак неўзабаве новаспечаны прэзідэнт Лукашенко пачаў закручваць гайкі, і праграму Шарамета закрылі. Яго самога адразу ўзялі ў самую папулярную ў краіне беларускую дзелавую газету, прычым не штатным рэпарцёрам, а галоўным рэдактарам. Але ў тым жа 1996 годзе ён перайшоў у корэспандэнцкі пункт расійскага тэлеканала АРТ. Праца ў кадры для яго была цікавейшай за друкаваныя тэксты.
Калі у Шарамета забралі акрэдытацыю на радзіме, то яму прапанавалі пераехаць у Маскву. Там беларус спачатку стаў корэспандэнтам праграмы «Время», а пасля вядучым штотыднёвай аналітычнай перадачы. Яму давялося стаць непасрэдным удзельнікам расійскіх інфармацыйных войн канца 90-х, калі тэлеканалы належалі алігархам. У той час на АРТ адкрыта мачылі НТВ, а таксама прасоўвалі інтарэсы ўладальнікаў канала на парламенцкіх выбарах. Сітуацыя дасягнула піку ў сакавіку 2000 года, калі за 2 тыдні да прыходу да ўлады Уладзіміра Пуціна Шарамет перастаў рабіць сваю праграму. Прычынай ён назваў канфлікт, які ўзнік праз ціск кіраўніцтва тэлеканала. Працу вядучым праграмы «Время» журналіст лічыў ганебным і найгоршым перыядам свайго жыцця. Аднак Шарамет не пакінуў тэлеканал АРТ з канцамі. Ён узначаліў аддзел спецыяльных праектаў і пачаў здымаць дакументальныя фільмы. Адзін з іх ізноў звязаў яго з Лукашэнкам. 7 ліпеня 2000 года журналіст прыляцеў з Масквы ў Мінск. У аэрапорце яго мусіў сустрэць Дмітрый Завадскі, але на выхадзе Шарамет знайшоў толькі пустую шкоду свайго калегі. Завадскі так і не выйдзе на сувязь, што дасць падставы меркаваць, што тэлеаператар стаў чарговай ахвярай у шэрагу загадкавых знікненняў у Беларусі. У маі 99-го знік былы міністр унутраных спраў Юрый Захаранка, а праз 4 месяцы проста каля грамадскай лазні выкрылі былога старшыню цэнтр выбаркама Віктара Ганчара і яго сябра-бізнесоўцу Анатоля Красоўскага. Павел Шарамет лічыў сваім абавязкам высветліць абставіны трагедыі, якая здарылася з яго сябрам. Тое ж самае абяцаў і Александр Лукашенко, бо Завадскі да сыходу на АРТ быў яго асабістым аператарам. Эта акция не пройдет. Дмитрия мы все равно найдем. Мы его найдем, но виновным свернем голову. Але Дмітрыя Завадскага так і не знайшлі. Ні жывога, ні мёртвага. Павел Шарамет выпусціў фільм пад назвай «Дзікае паляванне», у першай частцы якога расказаў пра арышт датычных да выкрадання былых афіцэраў спецназа, а ў другой пра існаванне ў Беларусі так званага эскадрона смерці, які складаўся з сілавікоў і займаўся палітычнымі забойствамі, а таксама пра тое, як улады перашкаджалі расследаванням рэзанансных знікненняў. Калі вам цікава, у нас ёсць асобны ролік пра гэтую чорную старонку ў гісторыі Беларусі. Спасылка на яго будзе ў апісанні да гэтага відэа. Працуючы ў Маскве, Павел Шарамет ніколі не забываў пра Беларусь і паслядоўна займаў радыкальную пазіцыю ў дачыненні да Александра Лукашэнкі. Разам з калегамі ён напісаў кнігу пад назвай «Выпадковы прэзідэнт», якую забаранялі і канфіскоўвалі, а ў лістападзе 2005 года Шарамет заснаваў інфармацыйны партал пад назвай «Беларускі партызан», які назваў прасторай для вольнага і адкрытага абмену інфармацыяй. Параўнанне з партызанамі вельмі падабалася журналісту, бо гэта было у яго генах. Пра бабулю Шарамета Пелагею Казлоўскую нацысты паказальна павесілі на цэнтральнай плошчы Асіповічаў за дапамогу чырвонаармейцам. У райцэнтры ў гонар жанчыны нават назвалі вуліцу. Праўнук і ўнук беларускіх партызанаў і сам партызан. Такі статус стаяў у Паўла Шарамета ў сацыяльных сетках. Назва яго сайта раздражняла беларускія ўлады. Рукамі розных суполак ветэранаў яны пісалі скаргі, якія пасля публікаваліся ў дзяржаўнай прэсе. Кіраўнік беларускага партызана прызнаваўся, што ніколі не імкнуўся да апазіцыйнасці і правакацыі, але не мог маўчаць, калі адчуваў несправядлівасць. Сваёй прафесійнай марай ён увогуле лічыў добры фільм пра мастацтва, а жыццёвы мець вялікі дом на мінскім моры і вялікую сям'ю. Што тычыцца асабістага жыцця, то яно было закрытай тэмай. У 90-х ён ажаніўся з дзяўчынай па імені Наталля, і ў пары нарадзіліся 2 дзяцей – дачка Ліза і сын Мікалай. Жонка з дзецьмі пераехала за мужам у Маскву ў 2000 годзе. На АРТ, які ў пачатку нулявых стаў першым каналам, Павел Шарамет адпрацаваў да 2008 года і сышоў, бо не змог прыняць правілаў палітычнай гульні. Напярэдадні ён апублікаваў у газеце «Ведамасці» артыкул пад загалоўкам «Лукашызацыя Расіі», які стаў рэакцыяй на затрыманне шахматыста і апазіцыянера Гары Каспарова. Шарамет напісаў, што ў Расіі ўсё будзе змрочна і не хаваў свайго скепсісу да ўлады Уладзіміра Пуціна. Журналісту паставілі ультыматум – застацца і не выказваць публічна сваіх поглядаў альбо звольніцца. Ён выбраў звальнення, ахвяраваўшы прэстыжнай працай і дабрабытам, але Шарамет захаваў сваю рэпутацыю. Репутация – это наше все. Она зарабатывается годами,
а тратится, может растаять в 3 секунды. Вот репутация наша все. У сакавіку 2010 года у Паўла Шарамета адабралі беларускае грамадзянства. І фармальнай прычынай была наяўнасць у яго расійскага пашпарта. Але той з'явіўся ў журналіста амаль адразу пасля пераезду ў Маскву, то бок даўно. Тым не менш, лукашэнкаўцы усяляк нагадвалі журналісту пра сябе, а ён адказваў ім узаемнасцю і называў Лукашэнку сваім асабістым ворагам. Он украл у нас будущее, он украл у нас прекрасные перспективы стать цивилизованной страной, стать членом семьи цивилизованных государств. Да, мы не умерли, да, мы как-то так выживаем, картошку сеем, убираем, работаем, да. Но именно можно говорить о том, что Беларусь страна потерянных возможностей. Мы могли жить лучше, интереснее, свободнее, а живем как затравленные, забитые, запуганные люди. Шарамет працягваў працаваць, але нідзе на расійскім тэлебачанні больш не было ранейшай свабоды. Паралельна ў 2012 годзе ён пачаў супрацоўнічаць з украінскімі СМІ. Ненадоўга стаў вядучым вечаровага шоу «Проці ночы» з Паўлам Шараметам, а таксама вёў блог на папулярным сайце «Украінская праўда». З тагачаснай галоўнай рэдактаркай выдання Аленай Прытулай у беларуса здарыўся раман, і ў 2014 годзе ён канчаткова перабраўся ў Кіеў. Пасля уцёку прэзідэнта Віктара Януковіча Шарамет быў першым журналістам, які ўвайшоў у апусцелы будынак прэзідэнцкай адміністрацыі. Вайну на Донбасе і падтрымку сепаратыстаў Шарамет лічыў крывавай авантурай і фатальнай памылкай расійскай улады. Так пачаўся трэці этап кар'еры і жыцця беларускага журналіста. Павел Шарамет быў выканаўчым дырэктарам «Украінскай праўды», выкладаў у школе журналістыкі і даваў майстар-класы. Праз некаторы час ён засвоіў новую для сябе сферу, пачаўшы весці ранішнія радыёэфіры. 19 июля, 8 часов и 4 минуты. И я приветствую вас, братья и сестры, из Киева, Харькова и Днепра. Шарамет і ва ўкраіне моцна крытыкаваў улады, умешваўся ў канфлікты між рознымі групоўкамі, але верыў у гэту краіну і ў тое, што калі-небудзь і Беларусь стане настолькі ж свободной. Меня иногда критикуют мои украинские друзья за эту прямоту. Но я вам хочу сказать, что я иногда жалею, что у меня нет украинского паспорта. Я иногда жалею, что я не украинец, живущий здесь, в Украине, потому что если бы я был украинцем, я бы формулировал еще жестче. 20 ліпеня 2016 года ён, як і заўсёды, мусіў з'явіцца ў радыёэфіры, але ў студыю ён так і не прыехаў. Хутка яго коллегам поведомили страшную новину. Срочное сообщение. В среду утром в результате взрыва машины погиб журналист Павел Шеремет. По информации издания «Украинская правда», машина взорвалась на углу улицы Богдана Хмельницкого и Ивана Франко напротив ресторана «Макдональдс». Эта машина принадлежала руководителю «Украинской правды» Алене Притуле, но ее в машине не было. Взрыв произошел в 7 часов и 45 минут, когда Павел Шеремет выехал из дома и проехал несколько десятков метров. На место прибыла полиция. Шеремет, напомню, последние 5 лет жил в Киеве. Редакция «Радио Вести» выясняет подробности трагедии и подробности в ближайших выпусках новостей. Павел Шарамет загінуў у цэнтры Кіева. Ён выехаў на працу на машыне Алены Прытулы, але праз лічаныя сотні метраў яна ўзарвалася. Пасля выбуху журналіст яшчэ некаторы час быў жывы, але сканаў па дарозе ў бальніцу. Забойства Шарамета адразу паставілі ў адзін шэраг з гібеллю іншага вядомага украінскага журналіста Георгія Гангадзе. Ён быў адным з заснавальнікаў «Украінскай праўды» разам з Аленай Прытулай, прычым ім таксама прыпісвалі раман. Гангадзе быў выкрадзены і забіты ў верасні 2000 года. Праз некаторы час з'явіліся аўдыазапісы, на якіх тагачасны прэзідэнт Украіны Леонід Кучма з кіраўніцтвам сілавых структур абмяркоўвае, што рабіць журналістам. Гэта ледзь не каштавала прэзідэнту пасады, але па выніку па справе Гангадзе асудзілі толькі 4 міліцыянераў.
У выбуху машыны з шараметам следчыя таксама разглядалі расійскі ці беларускі след, а таксама версію пра тое, што журналіст стаў выпадковай ахвярай. Сапраўднай цэллю, на іх думку, магла быць яго грамадзянская жонка. Да таго ж Алена Притула расказвала, што перад трагедыяй заўважыла за сабой сачэнне. Кіраўніцтва нацыянальнай паліцыі адразу назвала справай прынцыпу расследавання гібелі Паўла Шарамета, але па гарачых слядах высветліць нічога не ўдалося. На развітанне з журналістам у Кіеве прыйшоў тагачасны прэзідэнт Украіны Пятро Парашенка, але пахавалі Шарамета на радзіме. Павел ляжыць побач з бацькам на паўночных могілках у Мінску. Ужо праз некалькі месяцаў стала зразумела, што следства па справе зайшло ў тупік. Паралельнае расследаванне журналістаў паказала, што паліцыя не ўлічыла некалькі важных дэталяў і што ў момант закладкі выбухоўкі пад аўто Шарамета побач знаходзіўся былы супрацоўнік службы бяспекі Украіны. Неўзабаве справу журналіста увогуле засакрэцілі. Праз 3 гады пасля трагедыі, у снежні 2019 года, адбыўся брыфінг з удзелам новага прэзідэнта Украіны Владзіміра Зяленскага, на якім былі агучаныя імёны падазраваных у забойстве Паўла Шарамета. Імі сенсацыйна сталі не прадстаўнікі замежных спецслужб, а вядомыя ў вузкіх колах украінцы. Музыкант і актывіст Андрэй Антоненка, дзіцячая доктарка Юлія Кузьменка і баявы медык Яна Дугар. Антоненку называлі арганізатарам выбуху, Кузьменка – чалавекам, які заклаў выбухоўку пад машыну, а Дугар, па версіі следства, збірала інфармацыю пра камеры назірання вакол дома Шарамета. У выніку следства назвала прычынамі забойства журналіста імкненне да дэстабілізацыі сітуацыі ў краіне, а таксама нацыяналістычныя погляды Антоненкі. Асноўным жа доказам стала заключэнне брытанскага эксперта, што паходка падазраваных падобная да хады людзей, якія трапілі на відэа у ноч трагедыі. Арышт актывістаў і удзельнікаў антытэрарыстычнай аперацыі на Донбасе адразу выклікалі вялікі рэзананс у грамадстве і прывялі да акцыі пратэсту. Самі абвінавачаныя катэгарычна абвяргалі датычнасць да забойства журналіста і лічылі свой пераслед палітычным. Замоўцаў выбуху і іх сапраўдных матываў так і не высветлілі. Суд, які цягнуўся больш за 3 гады, ні да чаго не прывёў. Праз змену прысяжных разгляд справы трэба было пачынаць спачатку, а Антоненка, Кузьменка і Дугар у выніку апынуліся на волі. Ім змянілі меру стрымання. З 2022 года яны бяруць удзел у вайне супраць Расіі, таму суд па справе Шарамета быў пастаўлены на паўзу. Хто забіў журналіста і за што, засталося пытаннем без адказу. На некаторы час у расследаванні з'яўляўся і беларускі след. Былы спецназавец Ігор Макар апублікаваў аўдыязапіс, на якім у 2012 годзе тагачасны старшыня КДБ Вадзім Зайцаў абмяркоўвае з байцамі спецпадраздзялення «Алмаз» ліквідацыю праціўнікаў Лукашэнкі за мяжой, у тым ліку і падрыў Паўла Шарамета. Это самое, Владимирович, а давайте мы... Ну, остальные там могут как-то психологировать, но не так воздействует на сознание людей. Макар наведваў Кіеў і даваў паказанні, але іншых доказаў датычнасці КДБ да забойства журналіста, падобна, так і не знайшлі. Восенню 2021 года праект «Беларускі партызан» быў прызнаны беларускімі ўладамі экстрэміскім. Пасля гэтага яго рэдакцыя выдаліла свой тэлеграм-канал і неўзабаве спыніла напаўненне сайта. Праект перажыў свайго стваральніка на 5 гадоў. Очень мне важен принцип, что каждый день как последний, каждый репортаж как последний. Потому что потом не будет возможности объяснить людям, что ты хотел все сделать не так. И потом, может быть, не будет возможности все переделать.